Зайшла у лесе елочка, у лесе и росла. Узимку летку стройная, зеленая была. Ай, привет, Таня, сябры, як у вас настрой? У меня цудоўны. Хутка свята, моя любимая, будет столько смеху, подарунков, рознокольоровых лямпочек, пригожих елочек. Ой, цудоўна. Ей, Юля, вось і я! Привітання усім! Ой, добрый вечер, Коска. Вось адкажы, тебе подобаецца Новый год? Ой, гэта цудоўнае свята, Яночка. Твоё любимое? Ой, не магу дакладна адказаць на гэтае пытанне, Яночка. Чаму? Я ж дзяўчынка з энцыклапеды, таму ва ўсім люблю дакладнасць. Што з таго, Коска? Ну, тое, што я магу узгадаць амаль 500 свят, якія адзначаюцца па ўсім свеце. Ого, гэта ж па некалькі у дзень. І гэта толькі міжнародныя святы, а ёсць яшчэ тыя, якія адзначаюцца толькі ў адной краіне. Ну і ну, можна святкаваць увесь год. Правильно, таму не магу адказаць, якое свята маё самае любімае. Ой, салют усім. Прывітанне, Топа. Привет, Таня. Ты што, спаць сюды прыйшоў? Ой, Топачка, ты сабе дрэнна адчуваеш? Захварэў? Ой, дзяўчынкі, колькі пытанняў. Цішэй, калі ласка. І не перашкаджайце мне, я вельмі заняты. Заняты? Чым? Цікава даведацца. Ой, я адзначаю сваё любімае свята. Эх, шкада, што я пра яго так позна даведаўся. Дзень амаль прайшоў. Топачка, я нічога не разумею. І я таксама. Растлумач, што за свята трэба адзначаць, лежачы на падушцы. Ой, ляніва мне вам тлумачыць. Топа, ты паводзіш сябе не па-сяброўску. Так, можа і мы хочам з табой разам свята адзначаць. Ну, назолы. Хочаце адзначыць? Бярыце падушкі і кладзіцеся побач. Не, Топа, так справа не пойдзе. Спачатку адкажы, як называецца тваё свята. Правильно. І чаму яго трэба адзначаць лежачы на падушцы? Я ведаю толькі пацешнае свята мяккіх падушак, але ляжаць на іх у гэты дзень зусім не абавязкова. О! Свята мяккіх падушак, кажаш? І калі яно адзначаецца? 2 студзеня. Трэба запомніць, будзе ў мяне другое любімае свята. А якое першае? Тое, што вы перашкаджаеце мне адзначаць сёння. Топа, мы перастанем табе перашкаджаць, калі ты скажаш, што сёння за свята. Абяцаеце? Абяцаем. Добра. Сёння адзначаецца дзень Абібока. Ды ну, няма такога свята. Ёсць! Я сам пра яго прачытаў. Шкада толькі, што ўвечары. Так бы ўвесь дзень на падушцы праляжаў. Топа, а ты ўпэўнены, што ты правільна прачытаў? Можа, сёння адзначаецца дзень аблокаў? Словы сугучныя. Ды што я? Чытаць не ўмею. Ай, так, дзяўчынкі, не тлуміце галаву. Вы абяцалі мне не перашкаджаць. Ну і не будзем. Ляжы сабе, лянуйся. Буду і буду ляжаць. Ну і добра, а мы з Яночкай пакуль што пагуляем. А давай гонкі наладзім, а? Давай, я зараз машинки прынясу. Так, стаять! Я не дазваляю браць мае машынкі. Топа, не будь скнарай. Ты ж усё роўна лянуешся. Значыць, машинкі табе сёння не патрэбныя. Ну, так, але гонкі моя любімая гульня. Без мяне не гуляйце, калі ласка. Ну, мы іншую гульню прыдумаем. Во, Яночка, а давай у хованкі. Давай, Коска, ты лічы, а я буду хавацца. Хованкі мне таксама падабаюцца. Заўтра разам пагуляем. Топ,
Топа, мы тебе не перешкоджаем День Бібока адзначаць, а ты не перешкоджай нам гулять. Угу, правильно. І увогуле, Топа, ходили навацца ў свой пакойчык. Вось-вось, там тебе докладно никто не потурбуе. А я не хочу ленавацца адзін. Гэта сумна. Ой, Топа, ленавацца увогуле сумна. Ты так лічыш, Коска? Я упэўнена, адпачываць людзям проста неабходна, а вось ленавацца... Каб ты не придумал адзначаць Дзень Бібока, мы б ужо і гонкі наладзілі, і ў хованкі пагулялі. У свеце ёсць столькі цікавых заняткаў, а ты вырашыў ляжаць на падушцы і нічога не рабіць. Ой, а навошта тады прыдумалі ўвогуле адзначаць Дзень Бібока? Я думаю, што яго прыдумалі дарослыя, бо яны вельмі многа працуюць і стамляюцца. Правильно, им час от часу просто необходимо полиноваться. Вось у чым справа. А я, шчыра кажучы, ленавацца стаміўся. Усе, бакі адляжаў. Топачка, таму свята так і называецца Дзень Абібока. Ты абіў сабе бакі. Сапраўды. Дзякуй, дзяўчынкі, што вы мне ўсё растлумачылі. Зараз я машынкі прынясу і наладзім гонкі. Чекай, Топа, на жаль, на гонки у нас уже часу няма. А на хованкі? І на хованкі. Дык што? Я ўвесь вечар праляжаў, а зараз мне ісці спаць? Не, яшчэ ёсць час паглядзець вячэрнюю казку. Фу, хоць так. Давайте уключайте мультик, а я пакуль хаця б па пакоі пабегаю, бакі разамну. Ой, тяжко быть Бібоком, Топа. Ой, цяжка. Усё, пабег. Раз, два, три. Ой, ну што, мультфільм, сябры. Ой. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Фух. Ну что, размялся, Топа? Ой, размяўся і стаміўся. Так што з задавальненнем пайду адпачываць. І дзеткам самы час да адпачынку рыхтавацца. Так что чистим зубки, мыем тварыкі и отправляемся у ложечки. Ой, цікавых усім сноў. Добранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.